Смерць жанчыны і ейнага ненароджанага дзіця ў Дзяржынску. Ці сапраўды вінаваты няякасны айчынны прэпарат? Колькі закладнікаў Лукашенка гатовы аддаць амерыканцам? І баі за крытычна важную пратоку. Пра гэта і іншае распавядзем у кароткім выданні навінаў 11 сакавіка на Белсаце. Пачынаем. Міністэрства аховы здароўя і следчы камітэт працягваюць правяранне паводле факту смерці цяжарнай жанчыны ў Дзяржынскай раённай больніцы. У медустанове сканфіскаваная ўся дакументацыя, а з абарачэння ва ўсёй краіне выняты антыбіётык цефтрыаксон. Менавіта ён найверагодней стаўся прычынаю анафілактычнага шоку, што прывёў да смерці. Партал «Зеркало», дзякуючы дакументам Белполу, высветліў, што цягам апошніх 5 гадоў цефтрыаксон вытворчасці барысаўскага заводу медпрэпаратаў стаўся прычынаю 4 смерцяў. 3 з іх адбыліся летась, у тым ліку рэзанансная смерць 14-гадовай школьніцы ў Ельску. Як сталася вядома «Зеркалу», у ліпені Мінздароўя ўжо спыняла продаж беларускага цефтрыаксону ў аптэках, але публічна пра гэта не паведамлялася. Тым часам шэраг медыкаў зазначаюць, анафілактычны шок цяжка спрагназаваць. Ён можа быць ніяк не звязаны з якасцю ці бяспекай прэпарату. Любые средства могут вызывать анафилактический шок, и цефтриаксон в том числе. Но статистически в процентном соотношении он не вызывает большего или более частого анафилактического шока, как и любых других аллергических реакций. То есть это статистически такой же безопасный препарат, как и любые, даже более безопасные. Почему же часто? Именно он оказывается в статистиках по анафилактическому шоку, потому что он один из наиболее часто используемых. Незалежная следчая камісія ААН прызнала перамяшчэнне ўкраінскіх дзяцей у Расію і Беларусь злачынствам супраць чалавечнасці. Там прааналізавалі справы 1200 вывезеных дзяцей з 5 рэгіёнаў Украіны, 80% з якіх дагэтуль не здолелі вярнуць на радзіму. Раней Украіна заяўляла, што за гады паўнамаштабнага ўварвання прыблізна 20 000 дзяцей былі незаконна адпраўленыя ў Расію і Беларусь, дзе іх ідэалагічна апрацоўваюць і рыхтуюць ваяваць супраць сваёй радзімы. Раней Міжнародны крымінальны суд выдаў ордары на арышт Владзіміра Пуціна і 5 іншых расейцаў. Паводле ацэнак Народнага антыкрызіснага ўпраўлення ў Беларусі праз яе тэрыторыю былі вывезеныя як мінімум 2500 непаўнагадовых украінцаў. Цяпер НАУ збірае доказную базу, каб прыцягнуць Лукашэнку да міжнароднай крымінальнай адказнасці за гэта. Дакладны сігнал аб рыхтаванні вызвалення чарговай партыі палітычных вязняў. Гэтак пракаментаваў палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі інфармацыю пра візіт на наступным тыдні ў Беларусь Джона Коула, адмысловага пасланніка прэзідэнта ЗША. Класкоўскі зазначае, нядаўнае вызваленне напярэдадні 8 сакавіка 18 чалавек выклікала стрыманую рэакцыю ў Вашынгтоне, паколькі Коул неаднаразова казаў, што ягоная задача дамагчыся вызвалення ўсіх закладнікаў рэжыму Лукашэнкі. Таму вынікам наступнага візіту, як плануецца, мае быць вызваленне нават некалькіх сотняў палітвязняў. Будзе вялікая даволі група, магчыма, разы ў 2 большая, чым мінулым разам у снежні. То бок гаворка ідзе пра 2 з лішнім сотні людзей як мінімум. Але 1000 гэта нереальна. Лукашэнку нагадваюць, што за ім яшчэ даўжок. Так што Коул едзе не дзеля таго, я думаю, каб вярнуцца ў Вільню з пустымі рукамі. Так што гаворка ідзе пра чарговую партыю палітзняволеных. На жаль, меркавана, што іх усё ж такі фактычна дэпартуюць. Відаць, гэта той кампраміс, на якім пакуль што бакі сышліся. Лукашенко, як вядома, ён лічыць за лепшае выпіхваць сваіх палітычных ворагаў за мяжу. Святлана Ціхановская сустрэлася з прэм'ер-міністркаю Італіі Джорджай Мелоні. Палітыкі абмеркавалі вайскова-палітычную сітуацыю ў рэгіёне і вызваленне палітвязняў. Апроч гэтага, як паведамляе прэс-служба аб'яднанага пераходнага кабінету, Ціхановская падзякавала Італіі за падтрыманне беларускай дэмакратычнай супольнасці, заклікала дапамагаць беларускім палітвязням і распавяла пра ўдзел ураду Лукашэнкі ва вайне Расіі ва ўкраіне і гібрыднай атакі рэжыму на краіны Еўразвязу. Гэта была шчырая змястоўная размова. Прэм'ер-міністрка Мелоні падтрымлівае беларускі народ і нашу працу дзеля дэмакратычных пераменаў. Мы шмат увагі прысвяцілі не толькі геапалітычным, але і гуманітарным пытанням і наступным крокам у вызваленні палітвязняў. У нас шмат планаў, і гэты візіт у Рым адкрывае новыя магчымасці для супрацы з Італіяй.
Амерыканскія войскі сёння раніцаю знішчылі паблізу Хурмузскай пратокі некалькі іранскіх мінна-вайсковых караблёў, у тым ліку 16 мінных загараджальнікаў, паведамляе цэнтральнае камандаванне ўзброеных сілаў ЗША. Сцвярджаецца, што тым самым была сарваная спроба пачаць мінаванне стратэгічна важнай пратокі. Пра планы ўладаў Ірану замінировать Хурмузскую пратоку раней са спасылкаю на інфармацыю выведкі ЗША паведамляў тэлеканал CBS. Азначалася, што для мініравання пратокі плануецца выкарыстоўваць невялікія судны з 2-3 мінамі на борце. Агульная колькасць мінаў іранскія, расійскія, кітайскія вытворчасці можа скласці да 6 тысячаў. Праз Хурмузскую пратоку праходзіць больш за 20% усіх сусветных паставак нафты і газу. Ускладненне суднаходства ў ёй з пачаткам вайсковай аперацыі супраць Ірану сталася адным з асноўных фактараў рэзкага росту коштаў на сыравіну. Старшыня гомельскага аблвыканкаму Іван Крупко прапанаваў дапамогу ўладам Бранскай вобласці Расіі. Напярэдадні рэгіён трапіў пад атаку ЗСУ. Чыноўнік стэлефанаваўся з губернатарам Бранску Александром Багамазам. Жыхары Гомельскай вобласці сочаць за падзеямі на Браншчыне. Навіны аб трагедыі вострым болем адгукаюцца ў нашых сэрцах. Ад жыхароў рэгіёну і сябе асабіста выказваю шчырыя спачуванні родным, блізкім, сем'ям, у якія прыйшло гора. Мы смуткуем разам з вамі, пацярпелым жадаем найхутчэйшага выздараўлення, гатовыя надаць любую неабходную дапамогу. Напярэдадні Украіна нанесла ўдар па заводзе «Кремній-Л». Паводле украінскага боку, там адбывалася вытворчасць сістэмаў кіравання для ўсіх відаў расійскіх ракетаў. У выніку атакі былі пацярпелыя і загінулыя. Адметна, што атака Расіі па Харкаве 7 сакавіка, падчас якой загінулі 7 асобаў, у тым ліку дзеці, засталася без увагі гомельскага чыноўніка, як і ранейшыя ўдары па суседняй з Гомлем Чарнігаўшчыне. У тым, што айчынныя тавары не вытрымліваюць канкурэнцыі з сусветнымі маркамі і не карыстаюцца вялікім попытам у беларусаў, вінаватыя самыя беларусы. А дакладней адсутнасць у іх свядомасці. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі Артур Карповіч. Тут глыбіннае пытанне. Тут пытанне ў выхаванні нашага малодшага пакалення, выхаванні нашых дзетак, выхаванні моладзі, якія часцяком аддаюць перавагу брэндам вядомым сусветным, не думаючы, што недзе гэта падробка. Так, вось гоняцца за модаю. Паводле Карповіча, у набыцці беларускіх тавараў шмат выгодаў. Бо такім чынам пакупнікі падтрымліваюць айчынную эканоміку. Маўляў, грошы застаюцца ў краіне і ідуць на заробкі і пенсіі і іншыя выплаты. Сапраўдная ж прычына, з якой чыноўнікі спрабуюць заахвоціць беларусаў купляць сваё, у крызісе айчыннага гандлю. Паводле Белстату, летась беларусы набылі менш айчынных тавараў на 0,6% у харчовым сегменце і на амаль 2,5% у нехарчовым. У Менску на вуліцы Кунцаўшына пацярпеў рабочы. Мужчына быў у люльцы аўтапад'ёмніку, калі той перакуліўся. Мужчына атрымаў цялесныя пашкоджанні. Наколькі цяжкія, будзе высвятляць камітэт судовых экспертызаў. Паведамляецца, што рабочага шпіталізавалі, у больніцы яму надалі неабходную медычную дапамогу. На гэтым я з вами развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды о 20-й гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».